Вось так у 1939 годзе, а менавіта тады быў зняты гэты фільм, гараднянскія ганчары выраблялі свае злівачы, банькі, мамзелькі. А гэта фотолетапіс дзён сённяшніх. На ім удзельнікі міжнародных пленэраў у гарадной. Адзіным месцы ў Беларусі, дзе ніколі не спынялася ганчарнае кола. У экспазіцыі выставы, што адкрылася ў зале абласнога грамадска-культурнага цэнтра ў Брэсце, вынікі 4 пленэраў. Дзякуючы ім далёкая вёска на Столеншчыне аб'яднала ганчароў з 11 краін свету і ўдыхнула другое жыццё ў традыцыі мясцовага промыслу. І мы гэтую выставу зрабілі для таго, каб расказаць пра тое, што мы робім, расказаць супольнасці, што вось ёсць такая гарадная, і там вось у гэтай гарадной працягваюцца такія традыцыі. А мы хочам захаваць гэта, таму што гэта наша. Больш нідзе ў свеце няма такой прыгожай мамзелькі. Яна вось являецца як бы сімвалам і стаіць на самым галоўным месцы. І што цікавае гэтай мамзелькі, што яна была ў такім вельмі вядомым музеі парцеляна ў Гюставберге ў Швецыі. І таксама была на самым ганаровым месцы, а пасля нам яе пасылкай прыслалі. Так што вось мы яе таксама вельмі беражэм. Традыцыі, іх пераемнасць, творчае ўзаемаўзбагачэнне. Усё тут, у гэтай экспазіцыі. Побач аўтэнтычныя гараднянскія злівачы, мамзелькі, банькі, палякі, грузінскія збаны, шведскія крукі, польскія гарнікі. Гэта ўжо не проста промысел, мастацтва. Как в любом искусстве, есть такие тонкости, которые невозможно где-то описать их или там в интернете показать. Это только передается от мастера ученику, именно от человека к человеку. На пачэсным месцы жывапісныя партрэты 6 гараднянскіх ганчароў, носьбітаў старажытных традыцый. Сёння іх засталося ўсяго 3, але ганчарнае кола ў гарадной ужо не спыніць свайго бегу. Дзякуючы міжнародным пленэрам тут адкрыўся цэнтр ганчарнага мастацтва і музей. Каля дзясятка маладых гараднянцаў асвойваюць сакрэты продкаў. Успомніў бацькоўскую справу і сённяшні дырэктар цэнтра. Все-таки, як кажуць, спадчыннасць, атрымоўваюцца гены, перадаліся ад бацькі, і мне захацелася працаваць. І я зараз раблю практычна любы гаршок. Глечик, збанок, баньку. Гэта мяне акрыліла, я нават складаю вершик, говорить паміж намі. Было так, і хай будзе так навек. Зямля і Бог, як твор з творцом адзіны. Бо створаны быў першы чалавек з зямлі і са звычайнай шэрай гліны. Ад Бога атрымаўшы шчодры дар, ад раніцы да ночы несупынна, як Бог той завіхаецца ганчар. Ён лепіць цуды са звычайнай гліны. Сёлета з 25 ліпеня па 2 жніўня гарадная зноў чакае гасцей. Больш за тыдзень прямо пад адкрытым небам тут будуць праходзіць шматлікія майстар-класы удзельнікаў 5-га міжнароднага пленэра ганчароў. Аліса Грыгарчук, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».